Што спіна зробіць, то рот схопіць. Вось што праўда, тое праўда. Рабіць так, каб сабак не дражніць і людзей не смяшыць. У гэтай прыказцы, прызнаюся, мой жыццёвы прынцып занатаваны. Той не памыляецца, хто нічога не робіць. І з гэтым не паспрачаешся. Ну вось умее беларускі народ коротка, літаральна ў некалькіх словах, але ёміста і трапна глыбокую думку перадаць. Дзіўлюся і ганаруся. А якія беларускі люд песні складае і спявае? О, гэта ўвогуле космас. Паслухаем? А як жа? І паслухаем, і паспяваем, і патанцуем. Гэта нацыянальны хіт-парад 100 песень для Беларусі. Я Дмітрый Карась, прывітанне. І мы традыцыі не ламаем, новых правілаў не прыдумваем, робім тое, што і належыць рабіць. А менавіта час зараз абвясціць 5 тых, хто па выніках вашага сябрагаласавання сыходзіць з хіт-параднай дыстанцыі. Ганна Шаркунова, ты ў гэтым спісе. Што крычыш ты ще зранка? А як жа мне не крычаць? Трэба высока лятаць. Ой, высока, высока. Красна наступала, ой, наступала, снег из поля загоняла, ой, загоняла, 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 ой, весна моя весна. Не атрымалася ўхапіць птушку шчасця за хвост і ў цябе, Анастасія Тиханович. Ты прыйдзі, красуня, зранку, ой, красуня, зранку, ой, прыйдзі, прыйдзі, красуня, ой, прыйдзі, прыйдзі, красуня, ой, як прыйдзе вясна, красна, вясна, вясняночка, взыдзе красна сонца рано, ой, рано зраночку, збудзець рано красну дзеўку, дзеўку маладзіцу, акуне яе ў вадзіцу, вадзіцу, вадзіцу. Ай на дубчику 2 голубчики, ой, люли, 2 голубчики. З гонкі выбывае Аляксандр Аксютик. Ой, люли, ды за голубку, каму галубка, каму крылька, ой, люли, каму крылька, каму галубка, бруковать будет, ой, люли, бруковать будет, ой, голубка, девочка, ой, голубка, девочка, ой, голубка, девочка, ой, голубка, девочка. У блэк-лісце і дары аказалася.
Пашы прыгожы, Пашы ко мне чаравічкі. Да пабачэння вымушаны мы і Гюнеш сказаць. Ой, лёлюшки, лёли, з камаровай кожы, дзеўчына красная, душа маё сердца. Ой, лёлюшки, лёли, душа маё сердца. На праде мне дратвы, с дождевой капли. Ой, лёлюшки, лёли, с дождевой капли. Как дратва не рвалась, башмачки не дрались. Ой, лёлюшки, лёли, башмачки не дрались. Рашуча вынішчаю з файла адмоўныя думкі, каб запоўніць яго пазітывам і драйвам. А ўсяго гэтага, скажу я вам, доўга шукаць і не трэба. Усё гэта хіт-парадныя навабранцы. Мне, вам і нам усім забяспечаць. Давайте дружна павітаем тых, хто рашуча накіроўваецца да хіт-парадных дзвярэй. Сустракаем і вітаем гасцінна і радасна. Каждый месяц по над лесом ходять хлопец на дівчини, що вечора ходить. Не дать дівчини, як дає їй хати, стукне у окенца, як не чула маті. Не дать дівчини, як дає їй хати, стукне у окенца, як не чула маті. Двери открывала, ох, тяжело вздыхала, двери закрывала, плакала, рыдала. Ты не плачь, девчина, вот моя причина, как ты розумала, то не открывала. Ты не плачь, девчина, вот моя причина, хлопца молодого на ночь не пускала. Каждый месяц по над лесом ходять хлопец на дівчини, що вечора ходить. Не дать дівчини, як дає їй хати, стукне у окенца, як не чула маті. Не дать дівчини, як дає їй хати, стукне у окенца, як не чула маті. Ты не плачь, девчина, вот твоя причина, как ты розумала, но не открывала. Ты не плачь, девчина, вот твоя причина, как ты розумала, но не открывала. Марусенька, незамужня, не любишь ты казаченьку, бо не нужна, бо казаче поздно ходить, не одну ён Марусеньку з ума зводить. Ой, у лузе при долине колыхала Марусенька две дятины. Колыхала, ды пела, праскогожья молоденька потерпела. Ти праз людей, ти праз Бога,
простога, казаченька молодога. Ой, у лузе пры дубочку колыхала Марусенька сына и дочку. Ой, долино, широко раздолино, гей, да гей, широко раздолино, шой на тобі долино, нічого не родило, гей, да гей, нічого не родило. Только одна грушечка тонко да высокая, гей, да гей, тонко да высокая, на ярко хилилася, гей, да гей, на ярко хилилася. На ярко хилилася, девка зажурилася, гей, да гей, девка зажурилася, полюбила первого солдата военного, гей, да гей, солдата военного. Капаў крыніченьку нядзеленькі дзве. Любіў казак дзяўчыноньку, людзям не сабе. Ой, жаль, не памалу любіў дзяўчыну змалу, любіў дзяўчыну змалу, любіў да не ўзяў. Ой, жаль, не падужаў, любіў дзяўчыну дужа, любіў дзяўчыну дужа, любіў да не ўзяў. А ўжо стою крыніченькі, чапіцы вядро, а ўжо ж тую дзяўчыноньку высватаў Пятро. Ой, жаль, не памалу любіў дзяўчыну змалу, любіў дзяўчыну змалу, любіў да не ўзяў. Ой, жаль, не падужаў, любіў дзяўчыну дужа, любіў дзяўчыну дужа, любіў да не ўзяў. А ўжо стое крыніченькі, арлы ваду п'ют, а ўжо тую дзяўчыноньку да шлюбу вядуць. Ой, жаль, не памалу любіў дзяўчыну змалу, любіў дзяўчыну змалу, любіў да не ўзяў. Ой, жаль, не падужаў, любіў дзяўчыну дужа, любіў дзяўчыну дужа, любіў да не ўзяў. Адзін вязе за рученьку, другі за рукаў, трэці стаіць горка плача, любіў да не ўзяў. Ой, жаль, не памалу любіў дзяўчыну змалу, любіў дзяўчыну змалу, любіў да не ўзяў. Ой, жаль, не падужаў, любіў дзяўчыну дужа, любіў дзяўчыну дужа, любіў да не ўзяў. Сова! Лай-ла-ла-ла-лай, лай-ла-ла-ла-лай, лай-ла-ла-ла-лай. Тихий вечер на дворы, соловейка у гаи.
Адзяўчына над вадой под зялёнаю вярбой. Яму крыўдна стала. А дзяўчына падышла, ціха хлопца абняла і пацалавала. А дзяўчына падышла, ды пацалавала. Ну вось, да новабранцаў прыгледзеліся, прыслухаліся, фаварытаў, спадзяюся, для сябе абралі. Засталося ўсяго нічога – галасаваць. А зрабіць гэта можна на сайце 3беларусь.бай у раздзеле «Нацыянальны хіт-парад» з нядзелі па сераду. Нагадаю, прагаласаваць можна не болей за 5 кампазіцый. І яшчэ, інфармацыя для тых, хто толькі сёння даведаўся пра нацыянальны хіт-парад і ўжо адарвацца ад экрана не можа. Сябры, шмат цудоўных песень у выкананні выдатных артыстаў вы маеце магчымасць пачуць на нашай афіцыйнай старонцы УКонтакце на своеасаблівай хіт-параднай дошцы гонару. Заходзьце, глядзіце, слухайце і атрымлівайце задавальненне. Ну а цяпер надышоў час сустракаць, вітаць і, галоўнае, галасаваць за тых, хто зараз прадстане перад вашымі вачамі і паспрабуе скарыць вашы сэрцы талентам і харызмай. Такім чынам, наша цудоўная дзясятка. І на першым з канца месцы сёння галасістая прыгажуня Вікторыя Алешка. Ад шчырага сэрца хацелася б павіншаваць спявачку з дасягненнем, знаходжаннем у кампаніі лепшых. І павіншаваў бы, калі б не той факт, што, па-першае, Вікторыя не сёння стала паўнавартасным чальцом каманды, а па-другое, скацілася заслужаная артыстка адразу на 3 прыступкі. І не яе вінаваціць у гэтым трэба, а вас, выбачайце, вас, шаноўныя фанаты. Трэба неадкладна выпраўляць сітуацыю. Неадкладна. Вікторыя Алешка, 10-я. Ой, выйду я на вуліцу пагуляць. На вуліцы ўсё трава мураваць. На вуліцы ўсё трава мураваць. Дзе не гляну, то чужа старана. Бацькі плачуць, убіваюцца, што й суботы прыбіраюцца, што й суботы прыбіраюцца, а ў нядзельку дажидаюцца. Бацькі плачуць, убіваюцца, што й суботы прыбіраюцца, што й суботы прыбіраюцца, а ў нядзельку дажидаюцца. 'Ой, сторонка ты, сторонушка моя, як мне цябе прызабыціся, як мне цябе прызабыціся. Уночы сплючы, а ўдзень ходзячы. Бацькі плачуць, убіваюцца, што й суботы прыбіраюцца, што й суботы прыбіраюцца, а ў нядзельку дажидаюцца. Бацькі плачуць, убіваюцца, што й суботы прыбіраюцца, што й суботы прыбіраюцца, а ў нядзельку дажидаюцца. 9-е месца я запрашаю заняць унікальнага спевака з выдатным слыхам, выдатным голасам, з выключным пачуццём рытму. Усё так. Але рыса, якая адрознівае яго ад калег, непадуладная многім здольнасць прыгожа, шчыра, я б сказаў, узнёсла апяваць балоціца. І, ведаеце, хочацца слухаць і слухаць, прытанцоўваць ды прыскокваць. Не будзем сябе стрымліваць. Слухаюць, танцуюць і галасуюць усе. Сёння Дмітрый Смольскі, 9-й. Кругло, мало,
мало болотиться, а хоть яно кругло мало. Зато яно уродливое налетело гусей много. Ни одних гусей, есть лебеди, наехала сватов много. Ни одни сваты, сватицы, кругло мало болотица. Гэта нацыянальны хіт-парад 100 песень для Беларусі. І мы працягваем не толькі музычныя нумары слухаці, але і зіму праганяці, да вясну заклікаці. О, амаль на старажытна-славянскай загаварыў. Хаця, каб даклікацца сонца, на любой мове загаворыш. У барацьбе холада з цяплом я лічу ўсе сродкі добрыя, і адзін з галоўных за Валерыя Каняхіна свае галасы аддаваць. Зробіце гэта з усёй адказнасцю, вось убачыце. Вясна тут як тут акажацца. Хіт-парадны новабранец Валерый Каняхін 8. Лужкам разливалася вода. Гей-ли, гей да люли, разливалася вода. Гей-ли, гей да люли, разливалася вода. Разливалася вода, расстилалася трава. Гей-ли, гей да люли, расстилалася трава. Расстилалася трава. А у нас сёння масленица, прилетела ластовица, села, пала на жердочку, споглядала на весточку. Что по той же по траве девки водят карагод. Гей-ли, гей да люли, девки водят карагод. Гей-ли, гей да люли, девки водят карагод. Пусть все девки хороши, красавицы прихожи. Гей-ли, гей да люли, красавицы прихожи. Гей-ли, гей да люли, красавицы прихожи. А у нас сёння масленица, прилетела ластовица, села, пала на жердочку, споглядала на весточку. На лік 3 пераходзім да чарговага радка ў нашым чарце. Раз, два, тры. Оп, перайсці атрымалася паспяхова, мы малайцы. Такім чынам, 7-е месца. Ну і каго мы тут бачым? Не ведаю, як для вас, а для мяне дык гэта прыемная прыемнасць. Шаноўныя прыхільнікі абаяльнай Жанет, так трымаць. І нават не так, а быць яшчэ больш актыўнымі, апантаннымі, напорыстымі. Дапаможам спявачцы на больш высокую прыступку ўзняцца. Вы галасуеце, а Жанет з задавальненнем і ўдзячнасцю для вас спявае. Дорожка стелется меж жита, а в небе жауры.
Давайте соберемся разом, одной семьей за столом, и нам не будет сумно, знаем, обнимемся и песню запоем. Давайте соберемся разом, одной семьей за столом, и нам не будет сумно, знаем, обнимемся и песню запоем. Дорожка стелется жита, а в небе жауруки пяют. Колосся в желтых завушничках переливаются, плывут. Лес широко притаился, замовчал, святочный стал. Хай красує жито спеє, буде добрий урожай. Давайте соберемся разом, одной семьей за столом, и нам не будет сумно, знаем, обнимемся и песню запоем. Давайте соберемся разом, одной семьей за столом, и нам не будет сумно, знаем, обнимемся и песню запоем. Увогуле у кожнага з нас свой спосаб набліжэння самай рамантычнай, такой ужо жаданай пары года. Нехта ў неба думкі маланкі адпраўляе, маўляў, давай ужо, вясна, рухайся, хутчэй. Нехта паціху зімовае адзенне ў шафу хавае ў надзеі, што зіма злітасцівіцца і прэч пойдзе. Нехта песні гімны вясне складае, ды ў палымянныя танцы пускаецца. Апошнім спосабам вырашылі скарыстацца Тэа і Вольга Рыжыкава. Не ведаю, наколькі ён выніковы ў сэнсе провадаў зімы, але тое, што вас ён зачараваў ды ў палон узяў, відавочна. Салодкая парачка сёння 6. Боже милый, ради жита, жита и пшеницу, жита и пшеницу, Боже, всякую пашницу. На поле копали, Боже милый, аугу мне скирдам. Аугу мне скирдами, Боже милый, на таку мало. На таку молотом, Боже милый, а у млине примолом. А у млине примолом, Боже милый, а удержи подход. Удержи подходом, Боже милый, а у печи припек. Боже милый, на столе светёк. Натупаліся, дык натупаліся. Прапаную крыху перадыхнуць і мяне уважліва паслухаць. Сябры, на сайце www.беларусь.бай у вас ёсць магчымасць пазнаёміцца з класнымі творчымі асобамі, якія прымалі ўдзел у кастынгу на ролю хіт-параднага вядучага. Калі ласка, заходзьце на наш сайт і выказвайцеся. Нам цікава, хто найбольш спадабаецца менавіта вам.
А на нашым імправізаваным канцэрце тым часам атмасфера накаляецца. Даспяваліся, датанцаваліся мы да залатой хіт-параднай сярэдзіны. І для выканаўцы, які паўстане зараз перад вашымі вачамі, жаданае для многіх 5-е месца відавочны рэгрэс. Паклоннікі, няўжо за вызваленнем сваіх машын са снежнага палону на гэтым тыдні вы забыліся пра не менш важную справу – падтрымкі любімага спевака? Непарадак. Хуценька выпрамляем памылку. Ян Жанчак будзе усім вельмі удзячны. 5-й ён сёння. Крочым далей, уздымаемся вышэй. Танцавальны марафон працягваецца. На гэты раз на танцпадлогу выходзіць і публіку заводзіць уладальніца хіт-параднага дыплома 4-й ступені Кейсі, который ўжо раз будзем на яе вышыванку любавацца і парадуемся разам з тымі, хто кінуў усе свае справы, каб дапамагчы Кейсі апынуцца на зайздросным радку хіт-парада. Вечорами золоком аж до ранку вышивала девчина вышиванку. Вышивала девчина, вышивала чорную и червоную нитку слала. Вышивала девчина, вышивала чорную и червоную нитку слала.
Вайня дипс, ей, Вайня дипс, ей, Вайня дипс, дип, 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 дипс. Come on, come on. Let's go, let's go. Hands up, hands up. Hands up, hands up. Hands up, hands up. Hands, hands, hands up. Ой, пойду я вечером на гулянку, подарю я милому вышиванку. Носимой соколику час кохання, хай согреє сердечко для кохання. Носимой соколику час кохання, хай согреє серденько. Ой, для кохання. А зараз прагучыць песня, якую вы ўсе добра ведаеце. І спявачка, і песня, мяркуючы па ўсім, вам вельмі падабаюцца. Наталья Камісарава павінна быць цалкам задаволеная. І ўсё ж, паклоннікі, не спіце ў шапку. Працягвайце аддаваць свае галасы за цудоўную Наталлю. Толькі наперад, толькі туды. Вось як можна да найвышэйшых прыступак дацягнуцца. Так што дамаўляемся, Наталля спявае, вы аддаеце за яе свае галасы. Зелене листя, зелене, зелене, зелене листя, зелене листя, білі каштани, зелене листя, білі каштани, зелене листя, білі каштани. Ой, як же сумно, як вечір стане, зелене листя, білі каштани. Ой, як же сумно, як вечір стане, ой, як же ж сумно, ой, як же ж нудно, ой, як же ж сумно, ой, як же ж нудно, ой, як же ж сумно, ой, як же ж нудно. Любила хлопця,
Барацьба абвастраецца, пачуцці разгараюцца. На другую прыступку п'едэстала ўздымаецца гурт «Ямкі». Нікому і надзеі не пакінулі на сярэбраны медаль. З такой падтрымкай, я вам скажу, мяне гэта не здзіўляе. З задавальненнем паслухаем выступ сярэбраных хіт-парадных медалістаў. Ой, там каля рэчкі, ой, там каля броду. Крычы козак дзеўку к сабе у камару. Не пойду к морю, бо я и молодая, боюсь наговору. Бо я и молодая, боюсь наговору. Не бойся, дзяўчына, не бойся нічога. Казак маладенькі не зробіць нічога. Ну вось, дзявятка абвешчана, давайце яшчэ разок паглядзім, як размеркаваліся месцы на гэтым тыдні. Ой, выйду я на вуліцу пагуляць. Вікторыя Алешка, 10-е месца. Трава муравать. На вуліцы ўсё трава муравать. Дзе не гляну, то чужа сторона. Кругло мало, кругло мало. На 9-м месцы Дмітрый Смольскі. А хоть яно кругло мало. По лужкам, лужкам, лужкам разливалася вода. Гей-ли, гей да люли, разливалася. Валерий Коняхин, 8-я прыступка. Гей да люли, разливалася вода. Разливалася вода, расстилалася трава. Гей-ли, гей да люли, расстилалася трава. Давайте соберемся разом, одной семьёю за столом. Жанет, сёння 7-я. Не будет сумно, знаем, обнимемся и песню запоем. Давайте соберемся разом, одной семьёю за столом. И нам не будет сумно, знаем, обнимемся и песню запоем. Она весну красну, она весну красну, Боже милый, ради На 6-м месцы Т і Вольга Рыжыкова. жита и
Роман Жанчак у рэйтынгу 5. Вечорами золоком аж до ранку вишивала дівчина, вишивала. Кейсі, 4. Вишивала дівчина, вишивала чорну і червону нитку слала. Зелене листі, білі каштани, зелене листі, білі каштани. 3 место Наталья Комиссарова. Білі каштани, ой, як же сумно, як вечір стане. Ой, там каля речки, ой, там каля броду. Серебро у ямки. Ганаровая, лепшая, усімі жаданае карацей, 1 месца. Атрымаць яго ўладальнікам дапамог безумоўна талент і проста неверагодная актыўнасць паклоннікаў. Музыкі арт-гурта «Багач». Я не ведаю, як вы здолееце ўсіх аддзякаваць, але на гэтым тыдні першыя вы. А першае значыць лепшае. Віншуем. Поехал Иисус с дому жаниться, прилетел голубь, оживившийся, приехал Иисус, оженившийся, стрела мамочка спал дорожешки своего сынка сладким венцом, своего сынка сладким венцом, а невесточку ты закрутошкай. Ой, дай, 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 ой, дай, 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 ой, дай, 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 ой, дай, дай, пополам выпил, поховала сына перед церковкой, а невесточку поза церковкой. На сынку вырос зеленый дубок, на невесточке белая роза. Ось росли, росли, похилися, через церковку зашагіліся. Нагадаю, падтрымаць удзельнікаў хіт-парада можна і трэба на сайце 3беларусь.бай. Спасылка на галасаванне ёсць у групе «Нацыянальны хіт-парад» у «Кантакце». І яшчэ інфармацыя для вас. На сайце 3беларусь.бай у вас, сябры, ёсць магчымасць пазнаёміцца з класнымі творчымі асобамі, якія прымалі ўдзел у кастынгу на ролю хіт-параднага вядучага. Калі ласка, заходзьце на наш сайт і выказвайцеся. Нам цікава, хто найбольш спадабаецца менавіта вам. Галасуйце, прапануйце, змагайцеся за сваіх. У нас на сёння ўсё, а для вас усё толькі пачынаецца.